Всім добрий вечір. Як цудоўна зноў сустрэцца вось тут, хоць і віртуальна, але мы разам, і гэтае пачуццё, цёплае. Хаця сёння ўжо лістапад, і ўжо лістапад такі дастаткова халодны, але будзьма разам, і ўсё ў нас будзе шыкоўна. Будзе так жа цудоўна, як і ў творах Уладзіміра Караткевіча. Уладзімір Караткевіч гэта быў адзін з першых беларускіх пісьменнікаў, які лічыў, што нягледзячы на тое, што нашае жыццё яно поўнае суму, расчараванняў, то вельмі часта нас прыніжалі, вельмі часта нам казалі, якія мы ўсе няважныя, вельмі часта нам нагадывалі не пра нашыя перамогі, а пра нашыя нейкія паражэнні. Ён адзін з першых у пасляваенны час, хто актыўна заклікаў у сваіх вершах, паэмах, сцэнарыях, п'есах і, безумоўна, аповесцях, апавяданнях і раманах, і ён заклікаў нас да іншага, ён заклікаў нас да бадзёрасці. Ягоныя героі заўсёды перамагалі. Ягоныя героі амаль заўсёды заставаліся жывымі, і ў іх абдымках там былі лепшыя прыгажунні, яны здабывалі лепшыя скарбы, яны былі моцнымі фізічна і маральна, і гэта для беларускай псіхалогіі это была сапраўдная такая рэвалюцыя. Таму што калі табе доўгі час гаворыць, што ты ніхто, калі доўгі час кажаш, што ты лапцюжнік, што ты ввогуле там недачалавек, а такое нам актыўна пачалі казаць ужо там 1795 года і далей. І калі гаварылася, што і беларуская літаратура такая не самая цікавая, гэта ж вам не вялікая расійская літаратура ці яшчэ якая, то многія ў гэта пачыналі верыць, і многія займаліся тым, што не ёмка, што я беларус. А Уладзімір Караткевіч з сярэдзіны 50-х гадоў, калі зышоў на беларускі алімп, актыўна сказаў ёмка і цудоўна і выдатна. Мы адметныя, мы моцныя, мы яркія, мы да нікога не падобныя. Ён, па сутнасці, зрабіў тое ж самае, што у канцы 90-х гадоў зрабіў Францішак Багушевіч. Адвакат з Вільні, які пачаў мэтанакіравана выдаваць кнігу за кнігай па-беларуску, і які, як мы памятаем, у прадмове да дудкі беларускай, сказаў, што ў нас ёсць і свая мова, мы асобная нацыя, у нас і свае межы павінны быць, і мы мусім не забываць сваю мову, якая ёсць мова, а не некае там наречие. Францішак Багушевіч сваёй творчасцю абудзіў многіх тады маладых шляхціцаў ці маладых людзей, які там паходзілі з весцішаў, сялян, абудзіў іх тое пачуццё, што мы беларусы, это важна быць, это трэба быць, і трэба будаваць новую Беларусь. Тое ж самае ў 60-70-е гады рабіў Уладзімір Караткевіч услед за Багушевічам. І мы пра ўсё сёння з вамі і пагаворым. Ён быў чалавекам шырокіх жэстаў. Ён быў чалавекам, безумоўна, парадаксальным. Ён быў тым, хто вельмі любіў, напрыклад, фатаграфавацца з жывёламі. Адзін з маіх любімых фотаздымкаў — гэта Уладзімір Караткевіч разам з вавёркай, якой ён там дае ў зубах, ці гарэшак, ці яна яму штосьці перадае, не ведаю, так? І ён іх застыў так монументальна, і вавёрачка яго там так цалуе проста, як такога сапраўднага прыгажуна. Мы ведаем ягоныя фотаздымкі з мядзведзямі, з французскімі бульдогамі, з акуламі, з вярблюдамі і коцікамі. Парадаксальнасць у тым, што ён так любіў жывёл, і многія яго творы яны былі такімі, жывёлы ігралі такую ж важную ролю, як і людзі. Нават у дзікім паляванні караля Стаха гэтыя коні дрыгганы. Многія, калі чыталі гэты першы беларускі гістарычны дэтэктыў, яны спатыкаліся аб гэта слова дрыгган. Хто гэта такія? А гэта унікальная была парода коняў, якая яшчэ была вядомая з часоў князя Вітаўта. І кажа, што на гістарычным нашым гербе пагоня там менавіта выяўлены дрыгган. Дык вось там дрыгган — это аснова, такі лейтматыў гэтага апавядання. У 70-м годзе у Уладзіміра Караткевіча ствараецца цудоўнае апавяданне «Жылі ў мяне мядзведзі», дзе мядзведзь — это ці не лепшы твой сябар, які цябе выратуе і ад смерці, і які дасць табе некую надзею і выратуе цябе ад смутнаглядства.
Пазней, крыху ў 75-м годзе, ён піша свой казачны шэдэўр «Чортаў скарб», дзе ізноў жа мядзведзь ратуе нас ад дэмана, які пасяліўся ў хаце, і здавалася, ну нічога не выратуе. Трэба ўцякаць з роднага краю, трэба ісці в эміграцыю, бо ад чорта ты нікуды не падзенешся. Але прыйшоў казачны мядзведзь з павадыром, прабачце, і ратуе нас. Жабкі і чарапаха, шмат казак і гісторый для дарослых і для малых, дзе жывёлы адыгрывалі вялікую роду. Жывёлаў ён любіў, і нават у апавяданні «Жылі ў мяне мядзведзі» галоўны герой мастак-анімаліст, і ў яго кватэры там і фенік ёсць, і птушкі ёсць, і сабакі там, і чарапахі, і змеі, каго там толькі няма. Вось. Але ў самога Караткевіча ніякіх жывёл ніколі не было. Вось. Хата яго была ў тым плане адзінокая. Быў ён, была ягоная жонка Валянціна, і ўсё на гэтым. У ягоных герояў там былі нейкія там безліч раманаў, яны любілі нейкія вострыя моманты. Ва Владзіміра Караткевіча, прынамсі, у другой паловіне 70-х гадоў, мы не знаходзім нейкіх там вострых раманаў. Можна нават сказаць, што ён, ажаніўшыся са спадарняй Валянцінай, быў рады, што яна з ім, што яна яго апякае, што яна сочыць за яго дабрабытам, і не рваўся больш нікуды з гэтага вось свайго сямейнага шчасця, якое было на вуліцы Карла Маркса. Вот. Ён адрозніваўся ад сваіх персанажаў, але разам з тым вельмі хацеў быць такімі, як і яны. Яго героі былі прыгожыя, фізічна моцныя, эфектныя. Сам Караткевіч быў эфектны, але не быў фізічна моцным, але не меў там нейкі рост высокі ці магутную мускулатуру. Яго творы, безумоўна, гэта прыклад нашага такога позняга рамантызму, але калі сказаць пра гэта Владзіміру Семёновичу, то он першы абурыцца і скажа, што гэта ніякі не рамантызм, а это абсалютна рэалістычныя рэчы. Неяк так жа падобна рэагаваў геній экспрэсіянізму, кінаэкспрэсіянізму Фрыц Ланг, аўтар фільмаў «Стомленая смерць», «Нібелунгі», «Метраполіс». І калі Лангу казалі, што ён экспрэсіяніст, он кажа: «Не, мои фільмы гэта дакументы». Тое ж самае гаварыў і Владзімір Караткевіч. Жывёлаў ён любіў, пачынаючы там у сваёй літаратуры, менавіта ў літаратуры, так? Там пачынаючы з першых сваіх ужо такіх прафесійных паэтычных крокаў, бо пачынаў ён як паэт. Напрыклад, быў вядомы верш, які выйшоў у ліпеньскім нумары «Полымя» за 57 год, «Як размаўляюць звяры і птушкі». І гэта гісторыя пра тое, што чалавек у параўнанні з той самай жабай, чалавек у параўнанні там з галубамі, чалавек у параўнанні з іншымі там птушкамі, пеўнямі, там млекакормячымі, это нешта смешнае, нешта недарэчнае. Вось. Закаханы ў жыццё і ў кожную мушку. Я іду каля хат і замглёных садоў, і са мной размаўляюць звяры і птушкі на дзесятках і тысячах розных моў. У валасы мае вішні свой снег завеялі. Мне на вуха шэпчуць абшары ніў, маўляў, каго любіш, заўжды зразумееш, у якой бы скуры ён не хадзіў. Голубы ў ліловых і сініх барвах, на мяне паглядзеўшы, вуркочуць так: проста варвар, варвар, страшэнны варвар, крыл не мае, а крочыць дзівак. Певень палкай падбіты скача, як конік, і здзіўлёным курам, як зрынуты бог, утрапёна крычыць ад болю і гонару: не папаў, міма ног. Калі ж ноч паплыве над зямлёю мілаю, размаўляюць дзве жабы ля соннай ракі: кума, што ты вячэраць варыла, борщ, буракі, кі-кі-кі. І я, напэўна, таксама здаюся ім зверам, і яны разважаюць у засені траў: во ідзе, двуногая птушка без пер'яў, ці мядзведь, што футра ў ламбар заклаў. Дарэчы, гэты вершык, які такі дастаткова вясёлы, нейкі нават у нейкім сэнсе анархічны, напісаны па-за правіламі добрага соцрэалістычнага тону, вось, які расказвае пра такую безумоўную свабоду і радасць ад таго, што ось я, прырода, жывёла і больш нікога не трэба. Гэты вершык тады многіх зачапіў, і ўжо з 57-го года на тады яшчэ паэта Караткевіча, бо он для многіх быў вядомы як паэт, многія нават пачалі маляваць карыкатуры, пісаць пароды на яго, таму што не разумелі, як так у канцы 50-х гадоў, калі усе маладыя нашыя
творцы павінны апісваць поездку там на БАМ, поездку там в этой стэпы казахскія, там апісваць радасці калгаснага будаўніцтва, успамінаць вайну і наш подзвіг народны, згадваць пра касмічныя нейкія тэмы, там вось ужо спадарожнік запусцілі. Карацей, пісаць пра тое, што гаворыць Мікіта Сергеевич Хрушчоў і партыя, з'явіўся творца, які абсалютна, як бы свядома піша пра тое, пра што не трэба пісаць, на нейкія неабавязковыя тэмы. Вось. І гэтым ён ужо звяртаў на сябе ўвагу сваёй такой дзёрзкай хуліганістасцю. І такім ён быў, можна сказаць, ад самага дзяцінства. Вось. Яго больш цікавіў казачны бок. І ўвогуле можна сказаць, што Караткевіч гэта быў, па сутнасці, сапраўдны казачнік. І ў сваіх сур'ёзных рэчах, і ў сваіх, зусім уже дзіцячых творах, здаецца, дзіцячых творах, як, напрыклад, Верабей, Сава і птушыны суд, ён заставаўся менавіта тым, хто казаў: дабро павінна перамагчы зло, галоўны герой павінен перамагчы д'ябла, і таму звычайны мядзведзь пераможа гэтага самага жыхара пекла, а Гервасій Валіваха, вясёлы рыцар, пераможа смерць. Мы павінны перамагаць. Абсалютна. А калі нейкія жабкі смяюцца з чарапахі, вось такія вось дурнаватыя, то тады з'яўляецца сам аўтар, які кажа: а ну сарамцеся, жабкі, не смейцеся з гэтай дзівоснай чарапахі, якая хоць вонкава не такая эфектная, але ствараюць цудоўныя вершы. Вось, такім ён быў. Вот, ва ўсіх сваіх творах, ва ўсіх сваіх рэчах. Вот. І гэта быў чалавек перабольшвання. І гэта было таксама вельмі добра. Таму што наша літаратура збольшага, і яна, нягледзячы на тое, я кажу пра пасляваенную літаратуру, нягледзячы на тое, што яна магла быць такой шматслоўнай, яна магла быць апісальніцкай, таму што чым больш ты напішаш, тым больш табе заплоцяць. Так, плацілі за аб'ём, часам, а не за якасць. І таму многія, нават вельмі таленавітыя, цудоўныя пісьменнікі, яны спакушаныя гэтай магчымасцю атрымаць большы ганарар, яны маглі расцягваць свае раманы да бясконцых эпапей, дзе кампазіцыя гублялася і дзе з'яўлялася проста пераказ, як герой выйшаў з хаты, як пад нагамі там шумела лісце, як там старая поркалася каля печы, што там расло ў гародзе, а што было за гародам. Вось. І гэта так было доўга, гэта было так неяк няспешна. І разам з тым, такое было адчуванне, што многія пісьменнікі, яны як бы стрымлівалі сябе. І героі іх былі сарамліва стрыманыя. Яны стараліся не паказваць свае эмоцыі, не паказваць свае пачуцці, быць ціхімі не толькі ў жыцці, але і ў літаратуры. А Караткевіч быў шумны. У гэтым вершыку, які я вам прачытаў, там жа шум, там крык, там жабы квакаюць, хлопец весела ідзе, магчыма, таксама песні гарлае. Там проста сапраўдны джаз такі нечаканы пасярод ціхага балота. І ўвогуле у Караткевіча вельмі мала цішыні. У яго заўсёды песні, у яго заўсёды пагоні, у яго заўсёды шум, у яго заўсёды нейкія застольныя радасці. Там гэта прастора для гукарэжысёра. Калі мы будзем рабіць радыёспектакль па любым творы Караткевіча, то там не будзе паўзы, там не будзе цішыні гэтай. Там героі вельмі актыўныя, размерныя. І гэта цудоўна. Нават у яго такой вось празаічнай натацыі «Белавежская пушча», якая выйшла ў 75-м годзе і вельмі цікава была аформлена яго сябрам Пётрам Драчовым, і тут таксама свае перабольшванні. Чорныя і зялёныя, вечны сонечны цень Белавежскай пушчы, самага старажытнага і ледь не самага цікавага лесу на зямлі. Вот Белавежская пушча самы цікавы лес, а не джунглі Амазонкі там, ці ніякія іншыя там бары, ты ж самыя джунглі, ці яшчэ што. Наша самая цікавая, наша самая лепшая, наша самая выдатная. Я памятаю, калісьці я напісаў у Фейсбуку неяк так дастаткова палемічна, што самая лепшая літаратура – гэта беларуская. І на мяне першыя накінуліся. Гэта беларусы, конечно, якія пачалі даводзіць, што, оказывается, ёсць ва Францыі ж добрая літаратура, і ў Расіі, і шмат дзе яшчэ. Вось. Але такое перабольшванне, оно неабходнае. Оно неабходнае дзеля таго, каб сапраўды разумець, што наша, палемічна кажучы, лепшая
А за гэтым лепшым гэта мы гаворым, што оно не горшае, оно такое ж цікавае, такое ж канкурэнтназдольнае. І калі хто зараз ёсць у Менску і можа схадзіць на выставу выдатнага заходнебеларускага мастака Міхася Сеўрука, то вы ўбачыце, што Сеўрук, які амаль всё жыццё пражыў не свіжы, 40-е, 50-е, 70-е гады і нідзе не выстаўляўся фактычна, то яго жывапіс не горшы за жывапіс Полі Сезана ці за жывапіс якога-небудзь Джорджа Руо ці яшчэ каго. Абсалютна не горшы. Вось, і нашы пісьменнікі не горшыя. І наша гісторыя не горшая, само сабой. І Караткевіч быў першым, хто пра гэта казаў. Конечно, таксама палемічна. Конечно, з нейкімі такімі барочнымі празмернасцямі. Але ён быў першы. Яму хацелася ўсё гэта зрабіць. Хацелася. Вось, і таму так і было. Вось. Пра яго сябры згадывалі, што ён быў вясёлы і адначасова мог быць крыўдлівым. Цудоўна спяваў і файна маляваў. Любіў быць цэнтры ўвагі. Часам праяўляў інфантылізм. Выступаў за сапраўднае сяброўства. Мог дапамагчы. І, што самае важнае, мог падтрымаць. Вы разумееце, таксама такая не самая распаўсюджаная рыса сярод шмат каго, а я, так як бачу часцей ні французаў, ні габрэяў, ні партугальцаў, менавіта беларусаў, то буду казаць за свой народ, так? Ёсць такая рыса, што не вельмі мы яшчэ умеем хваліць бліжніх сваіх. Нехта выпусціў спектакль, нехта напісаў раман, нехта яшчэ што, і дастаткова рэдка мы бачым, каб хтосьці, нейкі пісьменнік хваліў прылюдна, актыўна іншага свайго калегу, ці рэжысёр хваліў рэжысёра, ці акцёр хваліў акцёра. Караткевіч гэта рабіў. Сярод маскоўскіх паэтаў гэтым талентам, напрыклад, валодаў цудоўна выдатны творца Евген Евтушенко, які мог у канцы 70-х гадоў, абедаючы ці вячэраючы ў рэстаране Саюза пісьменнікаў і убачыўшы на ўваходзе якога-небудзь іншага паэта закрычаць там «Вася, Петя» альбо там хтосьці яшчэ, які цудоўны ты там напісаў новы раман ці новую паэму. І ўсім адразу казаў «Пачытайце». Ён рабіў такую рэкламу. Караткевіч той ж самае рабіў у нас. У яго было некалькі артыкулаў у той жа газеце «Літаратура і мастацтва», дзе ён менавіта казаў пра тое, што трэба адзін аднаго любіць. І трэба адзін аднаго падтрымліваць. І трэба адзін пра аднаго казаць добрае. І ён гэта рабіў. І для мяне гэта так жа важна, як і тое, што ён быў стваральнікам беларускага гістарычнага дэтэктыву. Як і тое, што ён быў першым нашым пісьменнікам, хто мэтанакіравана выводзіў галоўным героем зноў жа не тых жа калгаснікаў ці лётчыкаў-знішчальнікаў ці партыйных функцыянераў, а героямі яго былі прадстаўнікі шляхты, рыцарства, вышэйшай арыстакратыі. І ён гэта рабіў, яго это ўдавалася, это было вельмі арганічна. І это было так жа важна, падтрымка сваіх жа бліжніх, як і то, як паказаць, што беларус увогуле гэта праўдзівы супермен, які выходзіць пераможцамі, як казаў, з усіх абставін. Яшчэ таксама трэба сказаць пра вельмі важную рэч, якая была ў яго. Гэта была смеласць на самай справе. Таму што ніхто ж не ведаў, што Савецкі Саюз калісьці разваліцца. Напрыклад, у канцы 60-х гадоў усе ведалі, што Савецкі Саюз ён вечны. І толькі было пытанне, якая будзе палітыка партыі, ці больш лёгкая, ці больш суровая. Памятаеце, што калі, напрыклад, да ўлады прыйшоў у сярэдзіне 50-х Мікіта Сергеевич Хрушчоў, то спярша здалося, што пачынаецца адліга, так, усе выдыхнулі. І падчас гэтай адлігі менавіта, і з'явіўся на нашым Алімпе Владзімір Караткевіч, а, дарэчы, паралельна з ім Васіль Быкаў. У Караткевіча ў 56-м годзе быў надрукаваны яго першы такі знакаміты праграмны верш «Заяц варыць піва». А ў Быкава ў тым жа 56-м годзе выйшла першае яго вядомае апавяданне «Страта». Напрыклад, так, это быў час адкрыццяў, час свабоды. Але затым той жа Мікіта Сергеевич Хрушчоў уже ў 1963 годзе, сам напалоханы той свабодай, так, ён сказаў, што гэта ўсё можна вельмі лёгка закруціць назад гэтыя гайкі. І што не ўсё было кепскае пры Сталіну. І уявіце, як это было чуць, асабліва тым нашым творцам, якія прайшлі сталінскі гулаг, якія выйшлі ў 55-56, і калі яны чуюць, што ўсё можа вярнуцца, яны вераць, што сапраўды могуць вярнуцца новыя сталінскія часы. Таму не ўсё было так лёгка.
І калі ўжо ў часы Брежнева, у тыя часы, калі Брежнеў таксама ўжо пачынае рабіць свае першыя такія рэпрэсіўныя паходы там і на Чэхію, вось калі КДБ пачынае актыўна працаваць, так, супраць так званых нацыяналістаў і гэтак далей. І тут Владзімір Караткевіч ізноў жа не піша оды і хваласпеву партыйнаму начальству, а у яго ў часопісе «Маладосць» выходзіць унікальны эсэй «Званы ў прадонне азёр». І гэта эсэй пра тое, што ён расказвае там пра свае вандроўкі па Палессю ад Мазыра да Брэста, так? Вось. І ён расказвае там не тое, як у нас все цудоўна, які у нас там, як файна асушаюцца балоты, які у нас там файныя калгасы, заводы там пабудаваныя, гарады развіваюцца. Не. Ён у гэтых званах у прадоннях азёр, ён піша пра тое, што у нас гэтая меліярацыя, яна забівае прыроду. Ён гаворыць пра тое, што ўжо ў вёсках менш памятаюць свае аўтэнтычныя песні, а больш слухаюць маскальскую папсу, там песня «Лада», напрыклад. Ён ненавідзеў гэта ўсё. Вось, ён пра гэта гаворыць. Он гаворыць пра заняпад. Он гаворыць пра тое, што у нас наступае дэградацыя. І не баіцца пра гэта казаць у канцы 60-х гадоў. Вось. Ну і ўвогуле у тыя самыя 60-е гады для многіх чытачоў Караткевіч — это глыток свежага паветра, бо ён адкрыў для іх неведомую Беларусь неведомую да рэвалюцыі 17-го года, паказаўшы, што ў нас і да бальшавікоў, оказывается, была свая магутная дзяржава, былі свае магутныя гістарычныя выдуманыя і невыдуманыя дзеячы, і свая архітэктура, і свая кухня, і сваё мастацтва. Усё сваё, оказывается, было і не горшым, а паводле Караткевіча яшчэ нават і лепшым. Вось што гэта за пісьменнік, пра якога мы з вамі будзем гаварыць. Сярод найбольш знакавых твораў, у яго ж вельмі шмат знакавых твораў, я магу вылучыць, і это, конечно, далёка не ўвесь спіс, які вы тут бачыце, конечно, аповесць «Ладдзя роспачы». Таму што менавіта тут вясёлы, п'янаваты шляхціц Гервасій Валіваха, ён змог перамагчы смерць, і не проста перамагчы. На гэтым гэтая класічная легенда не заканчваецца. Рыцар гуляе ў шахматы са смерцю, так? Вось, ён яе перамагае, і яшчэ ён здолеў з таго свету вярнуць з нябыту многіх забітых беларусаў. Уявляеце, якая файная ідэя? З беларусамі, як бы раней не называліся там ці літоўцы, там, ці дрыгавічы, ці так, ці сяк, ці ўжо і беларусы за 20-е стагоддзя, так? Найбольш лепшых знішчалі. Ці фізічна, ці маральна, ці так і сяк. І вось герой Гервасія Валівахі, да і сам Караткевіч кажа, мы ўсіх вернем. Вот просто вернем, без всялякай прыгожай метафоры, яны зноў з таго свету паўстануць і будуць сярод нас. Будзе і Францішак Аляхновіч, будзе і Янка Купала, і Францішак Бабушевіч, і Владзімір Дубоўка, і многія іншыя. І любімы, конечно, герой Караткевіча Кастусь Каліноўскі. Таму «Ладдзя роспачы» — это унікальная рэч на ўсе часы. У пачатку 60-х у яго выйшла апавяданне, як звяргаюцца ідалы. Это шэдэўральная рэч пра тое, як маленькую дзяўчынку 4гадовую маці запалохала пыласосам і казала: «Усюды пыласос, таму не залазь на дачы, там у кусты, дзе смачныя ягады, не хадзі ў гарод, не хадзі туды, бойся». І дзяўчынка сама самастойна пераадолела гэты страх перад пыласосам. І яна цяпер ужо не баіцца. І гэта апавяданне пра тое, што і мы павінны перастаць баяцца. Бо ўсіх у нас нейкія свае страхі ёсць, і таму мы усе зашнураваныя на ўсе тыя самыя гузікі, маўчым, абы лішне не казаць, такія ціхі, і творчасць такая ж асцярожненькая, і мастацтва такое ж асцярожненькае, ўсё такое ж асцярожненькае паводле Караткевіча. А ён кажа, не трэба ўжо так моцна баяцца. Давайте хаця б на 2% ціск страху крыху зменшым, і нічога не будзе жахлівага. Конечно, яго эпапея «Каласы пад сярпом тваім», якая стваралася ў першай паловы 60-х, дзе ўпершыню ў нас паказаны падзеі 19-го стагоддзя у эпічным сэнсе, і дзе ўпершыню менавіта паказаныя арыстакраты-беларусы, якія рыхтуюць паўстанне супраць царскай Расіі. І такога таксама у нас ніхто ніколі не пісаў.
Ну і верш «Заяц варыць піва», про які я ўжо згадаваў, это таксама маніфест. Это маніфест 56-го года, бо, зноў жа, паўтаруся, ў гэтыя самыя часы героем, кажа Караткевіч, павінен быць заяц, які варыць піва, радуецца сям'ёй сваёй, вып'е гэтае піва, будзе песні спяваць, дурэць, вось, і не будзе ніякага пафасу, не будзе ніякага гэтага соцрэалістычнага падману з выдуманымі памежнікамі, з квадратнымі сківіцамі, выдуманымі ідэальнымі калгаснікамі, выдуманымі партызанскімі мсціўцамі і гэтак далей, гэтак далей. Заяц, які варыць піва, вось што важна. Важна праўда, важна праўдзівая эмоцыя. Караткевіч быў песняром весялосці. І хаця ў жыцці яго хапала, як і шмат у каго, тужлівага, і сам он часта паддаваўся тужліваму, у творах у яго шмат радасці. І гэта вельмі важна. Як важна таксама і тое, што дзякуючы яго гістарычна-дэтэктыўным творам, дзе дзейнічалі гэтыя непераможныя героі-беларусы, многія нашы суайчыннікі пачыналі верыць у сябе і вярталіся да нацыянальнай свядомасці. Вось, таму што прыемна ўпершыню ўбачыць і адчуць, і прачытаць, што мы нацыя не няўдачнікаў, а мы нацыя пераможцаў. І нават калі зараз яшчэ пакуль няўдачы, такое адчуванне могуць дамінаваць, то трэба это адкінуць. Трэба верыць тое, што мы будзем перамагаць, што мы заўтра пераможам, паслязаўтра, што кожны з нас штосьці будзе рабіць такое, пазітыўнае ў гэтым сэнсе. І тады сапраўды штосьці адбудзецца файнае. Дзяцінства у нашага героя было шчаслівым. І это сапраўды так. Хаця нарадзіўся ён у пачатку 30-х гадоў, ось у нас такі маленечкі, так? У якіх пачатку 30-х, што я кажу? Нарадзіўся ён 26 лістапада, канкрэтная дата 1930 года, у горадзе Орша. Вось, ён нарадзіўся ў сям'і, якая яго любіла, якая ўсё яму дазваляла, і ён мог рабіць, што хацеў. Вось. І як хацеў. Орша это быў такі дастаткова, файны горад, там развівалася наша прамысловасць. Як вы ведаеце, это быў важны чыгуначны вузел, прамысловы цэнтр. Там працавалі машынабудаўнічыя заводы, і швейны завод, і ільнокамбінат, як мы бачым на тым здымачку. З 33-го года фабрыка швейных вырабаў пастаўляла адзенне для ўсёй вобласці. Развівалася чыгуначнае дэпо, новыя дэпо будаваліся. Слова, в гэтым сэнсе ўсё было цудоўна, і школы адкрываліся, і бібліятэкі, і тэхнікумы, і клубы. Вось. Усё гэта было, але ўсё так быццам праходзіла міма Караткевіча малога, яго это мала цікавіла. Як таксама, дзякуй Богу, міма яго дзіцячага ўспрыняцця прайшлі тады і сталінскія рэпрэсіі. Ён, гэты дапытлівы хлопчык, які з 3 з паловай гадоў ужо чытаў, ён ужо цікавіўся той старадаўняй рамантыкай. Рамантыкай казак, дзе ўжо былі замкі, і замкі для яго былі больш цікавымі, чымсьці гэтыя калгасныя пабудовы. І калі ён глядзеў на Аршанскі вакзал, які нагадвае замак, ён уяўляў, што гэта, канешне, не вакзал. Это той самы замак, і там унутры, дзесьці пад зямлёю, схаваныя скарбы, іх трэба адшукаць. Там яшчэ шмат розных файных цікавостак. Таму яму падабаўся гэты вакзал, вельмі часта туды прыходзіў. Бацька яго, Семён Тимофеевич, які да рэвалюцыі быў пісарам, а пасля кастрычніцкай рэвалюцыі супрацоўнікам фінансавых органаў, ён, нягледзячы на тое, што на ўсіх фотаздымках выглядае такім суровым, неусмешлівым, ён да сына ставіўся з такой невымоўнай цеплынёй, і Караткевіч захапляўся яго унутранай сілай і фізічнай сілай. І калі наш герой затым апісваў сваіх героях, ён іх апісваў менавіта згадваючы пра свайго бацьку, які сапраўды быў высокі, статны, эфектны і, дарэчы, добра спяваў. Талент да вакалу гэта ад таты, таму што і Караткевіч, як вы ведаеце, таксама быў вельмі неблагім спеваком. Бацька быў з простай сям'і, а маці, Надзея Васильевна, яна была з арыстакратычнага роду. І скончыўшы Мрынскую гімназію ў Магілёве і працуючы настаўніцай, пэўны час працаваўшы настаўніцай, яна ведала замежныя мовы, выдатна ведала французскую мову. І калі ў далейшым, у пачатку 60-х, наш герой будзе працаваць над каласамі пад сярпом тваім, то
ягоная маці яму дапамагала менавіта ў тым, каб падказвала яму тыя французскія фразы, цэлыя сказы і абзацы, якімі гаварылі яго беларускія арыстакраты. Бо не толькі ж арыстакраты Толстога мусяць па-французскай гаварыць, і нашыя таксама, і на не горшай французскай мове. І тут мама была такім шчаслівым яго суаўтарам. З самага дзяцінства яго акружала цеплыня, гармонія. Бацька, маці, старэйшая сястра, усе ставіліся да яго неяк выключна, выбітна. І тут мы это бачым. Это яго старэйшая сястра, якая затым апякала яго, дапамагала яму, спрыяла яму. Это яго мама. Фотаздымак «Апошні дзень 1937 года». Яны ўсё рабілі, каб ён адчуваў, што ён жыве не ў сталінскую эпоху, а жыве ў нейкай чароўнай казцы. І сапраўды такое было адчуванне. А ягоны дзед, па мамінай лініі, Васіль Грынкевіч, это ввогуле быў для яго такі, сапраўды легендарны, нейкі нерэальны персанаж, такое адчуванне быццам з іншай эпохі, які нарадзіўся за 2 гады да паўстання, да польска-беларускага паўстання 63-го года, у якога быў каласальны жыццёвы вопыт, які быў шыкоўны апавядальнік, і які там з 2-3гадовага ўзросту Караткевіч адкуль быў такая доказак? Ад дзеда. Дзед яму расказваў унікальныя казкі. І не тыя, якія можна прачытаць там у кнігах, і не класічныя там якія-небудзь там творы Шарля Перо ці братоў Грым. Ён расказваў тыя гісторыі, пра якія ніхто не ведаў. І затым гэтыя казкі ў будучым стануць асновай для многіх ягоных таксама гісторый. Вось. Дзед расказваў пра лесуноў, пра чароўны лес, пра дзіва аднавока, якое можа на цябе напасці, і ты павінен проста праявіць цуды, выдумкі, каб гэтае дзіва закінуць у бутэльку і выкінуць якое-нибудь балота. Ён расказваў гісторыю пра лебядзіны скіт, это менавіта ад дзеда пачуў. Ён расказваў пра аўтуха-дамоўніка, дамавіка. Это былі унікальныя, цалкам несавецкія па духу казкі, якія фарміравалі асобу нашага героя. У дома у бацькоў мелася выдатнейшая хатняя бібліятэка. Вось. І таму не дзіва, як я казаў, што у 3,5 гады ўжо навучыўся чытаць і чытаў усё, што магчыма. Хаця ў сям'і гаварылі па-расейску, і Караткевіч пра гэта з такім лёгкім сумам згадаваў. Ввогуле, Орша гэта быў горад, дзе панавала больш расейская мова, а не беларуская мова. І Караткевіч дастаткова доўга ішоў да сваёй беларушчыны, вельмі доўга. Першыя яго рэчы былі напісаныя менавіта на мове нашага усходняга суседа, а па-беларуску ён пачаў тварыць дзесьці ў пачатку 50-х гадоў. І зноў жа, тое, што ён першае пачаў пісаць па-беларуску, гэта былі апрацаваныя казкі, якія ў тым ліку яму расказваў ягоны дзед Грынкевіч. Вось. Таму, але нягледзячы на тое, што ў сям'і панавала збольшага руская мова. І, канешне, былі рускія кнігі. Тата і маці куплялі яму і беларускія казкі. І вось першая такая кніга, якую ён запомніў, якую ён вывучыў на памяць, вось наш Владзімір Караткевіч, была казка яго Коласа «Савось распуснік». Вось гэтая кніжачка, якая выйшла ў пачатку 30-х гадоў, дзе мастак Валентин Волкаў, той самы мастак, які затым напіша эту легендарную карціну «Вызваленне Менску», памятаеце, так? Не знаю, живописные. Нет. Что? Шел. Сначала было и было хорошее. Пошевели, может. Макс, Людмила, у вас там некий гук идет. Вот вы можете пакуль мікрафон... Ага, вот, так лепей. Вось, Волкаў, які аўтар эпічнага жывапіснага палатна «Вызваленне Менску», дзе такі там кіст з аўтаматам стаіць на танку і радуецца. Ён яшчэ стварыў нямала цудоўных партрэтаў нашых пісьменнікаў і быў неблагім ілюстратарам. І вось гэты «Савось распуснік» вельмі захапіў нашага 3-гадовага Караткевіча. Захапіў у тым сэнсе, што тут было ўсё тое, што ў будучым будзе падабацца гэтаму пісьменніку. Это гісторыя пра хулігана, які тэрарызуе всю вёску. Чым вам не чорт з казкі «Чортаў скарб». І ніхто яму не можа даць рады. Ён крыўдзіць старых, ён крыўдзіць птушак, крыўдзіць дзяўчынак. І сапраўды такое адчуванне, што ўсе яго баяцца. А затым ён сустракае коціка і падманам гэтага коціка закідывае сабе ў торбу
і як сапраўдны садыст выходзіць у чыстае поле, каб там выпусціць кота і заодно на яго спусціць сабаку і праверыць, хто каго, што называецца, ў чыстым полі. І здаецца, што ўсё, кату будзе капец, і ўсё скончыцца дастаткова трагічна і жудасна, але Якуб Колас дзейнічае нечакана, і гэты фінал вельмі спадабаўся малому Караткевічу. «Скуй, пускай!» – крычыць Савось. «Кусі кота, Рудзька!» «Ша! Чаго так закрычаў наш Савось нялюдска?» Глянуў Анцік, гэта сябар Савося. «Вось дзівота, вось дзе ліха, вось бяда! Што зрабіла ім дурота і што сталася з кота? Вось папаліся дзе змоўцы, проста шкода малышоў. На Савосевай галоўцы коцік схованку знайшоў. Лямантуе бедны Саўка, ашалелы, чуць жывы. Кот упіўся, ну як п'яўка, і не знімеш з галавы. Запусціў кіпцюру скуру аж да самае касці. Скача Саўка з таго дуру, ды крычыць: «Пусці, пусці!» Рудзька сабака верціцца навокал, брэша, цапае катка. «Ах, Савоська, ты мой сокол, справа дрэнна і брыдка!» І такім нечаканым чынам, што кот замест того, каб уцякаць, залез на галаву свайму крыўдзіцелю і там да крыві проста, да мозга яму гэтыя пазуры свае туды ўпусціў, і такім чынам выратаваўся. І цяпер з гэтага хулігана ўсе смяюцца, ён ужо нікому нічога не можа зрабіць такога. Гэта вельмі падабалася Караткевічу. І затым, вот гэты момант, калі дабро перамагае зло, і нават калі ты, здаецца, слабенькі і вакол цябе шмат ворагаў, але ты мусіш іх перамагчы, гэты прынцып яго быў заўсёды. І ў дзікім паляванні караля Стаха, калі галоўны герой уцякае ад гэтых там 21 коннік, яго пераследуюць па балоту, а ён іх падманавае, уцёк і выжыў, так? Гэта і ў тым жа чортавым скарбе, гэта і ў ладзе роспачы, гэта амаль у кожным яго творы такое ёсць. І гэтаму ён натхніўся ў Якуба Коласа. І ввогуле Якуб Колас адыграў вельмі важную ролю ў жыцці нашага героя. Таму што ў іх, у Караткевіча і Якуба Коласа, было вельмі шмат агульнага. І той былі настаўнікамі. Я крыху наперад забегаючы скажу, што Караткевіч скончыў Кіеўскі універсітэт і пасля гэтага працаваў настаўнікам, дарэчы, рускай мовы і літаратуры. І Якуб Колас быў настаўнікам, дарэчы, за царскім часам таксама мусіў выкладаць рускую мову і літаратуру. Яны абодва, як пісьменнікі, спраўдзіліся ва ўсіх формах. Яны не занурываліся толькі ў адно. І ў таго ёсць вершы і паэмы, раманы і апавяданні, аповесці і п'есы. Ну толькі што сцэнароў Якуб Колас не пісаў, але і яго экранізавалі, так жа, як і экранізавалі Караткевіча. І Якуб Колас быў незадаволены тым, як яго ў канцы 20-х гадоў ператваралі ў кіно яго твор. І Караткевіч быў незадаволены і экранізацыяй «Чорнага замка» Альшанскага, і экранізацыяй «Дзікае паляванне караля Стаха». І нездарма, калі Караткевіч саспее да таго, каб ужо атрымаць некую першую літаратурную параду, ён звернецца да Якуба Коласа. Але будзе гэта яшчэ ў 52-м годзе. А пакуль што наш герой не ведае, кім ён будзе і што. У гэтага юнага 8гадовага вундэркінда вельмі шмат талентаў. Ён сам ужо прыдумляе вершы і падбірае да іх музыку. Ён іграе на піяніна, ён малюе. Ён нешта расказвае, ён па-акцёрску разыгрывае. У яго шмат талентаў. У 39-м годзе сям'я пабудавала ўласны драўляны дом на вуліцы Карла Маркса, былой зялёнай. Дарэчы, па іроніі лёсу, і ў Менску за тымі 70-е, і да самай смерці ён будзе жыць на вуліцы Карла Маркса, але зноў жа ў Менску, так? Вось, домік гэты знаходзіўся дзесьці тут, дзе цяпер у нас парк. І што самае цікавае, Караткевіч, як я казаў, знаны казачнік, а цяпер ці не на тым месцы, дзе стаяў дом, які быў затым разбураны вайной, знаходзіцца ў воршы сказачная страна. Казачная краіна – гэта парк атракцыёнаў. Так што, магчыма, на тым месцы, дзе былі тыя атракцыёны, быў дом з маленькім Караткевічам, які сам прыдумляў свае ўласныя атракцыёны. Так што ўсё так дастаткова цікава і лагічна. Ягоная старэйшая сястра з канца 30-х вучылася ў Маскве. Наш герой добра вучыўся. І за добрую вучобу ў 41-м годзе летам яго накіроўваюць у Маскву, дзе яму, конечно,
падабаюцца гэтыя вялікія вуліцы, это эскалатары, па якіх ты можаш бясконца ўніз ехаць, і зноў такое адчуванне, што ты едзеш некую там чароўную пячору, поўную скарбаў. Вось. Але радасць гэта хутка завяршаецца тым, што Другая сусветная вайна перакрочвае межы Савецкага Саюзу, і цяпер ужо не да радасці. Праўда, юны 10гадовы Караткевіч праяўляе зноў свой такі вострую натуру. Ён не хоча хавацца у падвале ад бомбаў, ён непаслухмяны, сястра не можа з ім управіцца, ды яна і занятая. Яе юную дзяўчыну адпраўляюць на умацаванне Масквы, там на даху, там, напрыклад, рабіць гэтыя сеткі, там капаць акопы, там ды ці мала што яшчэ. Яна не можа быць увесь час Караткевічам. І яго адпраўляюць разам з іншымі маскоўскімі дзецьмі в эвакуацыю ў Разанскую вобласць, а потым на Урал, дзе наш хуліган робіць бясконцыя спробы уцячы. Ён хоча ўцячы на фронт, яго ловяць неаднаразова. Затым ён даведваецца, што, дзякуй Богу, яго тата і мама, яны жывыя, бо да гэтага не ведаў, які ў іх лёс. Ну ўсё, немцы акупавалі Беларусь, акупавалі. І ці в акупацыі засталіся яго бацькі, ці яны загінулі, ці што, ён не ведае. І калі ён зразумеў, што яны ў горадзе Чкалаў, сённяшні Арэнбург, тады ён супакоіўся, крышачку прыцішыў свае гэтыя думкі адносна таго, каб уцячы на фронт, і ў жніўні 43-го года ён з сястрой уз'яднаўся з сям'ёй. Ну і цэлы год ён пражыве у гэтым, па фотаздымках гледзячы, дастаткова сімпатычным горадзе, дзе нават ёсць у архітэктуры элементы канструктывізма, Чкалаў альбо сённяшні Арэнбург. Вось. Пра свае ўцёкі Караткевіч пісаў у аповесці «Лісце каштанаў». Там, конечно, героя завуць крыху іначай, але шмат якія творы Караткевіча, нягледзячы на іх пэўную фантазійнасць, яны эмацыйна-аўтабіяграфічныя. А тут дык і зусім. У «Лісцях каштанаў» расказваецца пра хлопчыка, які пераехаў у Кіеў, там пазнаёміўся з такой цудоўнай бандай дзяцей, якія там амаль непрыкаяныя. Это ўжо пасля вызвалення, это 44-й год. Вось. І там ён расказваў пра тое, як ён хацеў уцячы на фронт. Уцякаў на фронт двойчы, і аднойчы вярнулі. У адной з сваіх эскапад ён наеўся жыта, якое ляжала ў адкрытай платформе і укрылася ўжо зялёным кілімам парасткаў. Страшэнны панос ледзь не адправіў яго на той свет. Калі яго другі раз вярнулі ў інтэрнат, ён даведаўся, што яго бацькі жывыя, што іх таксама перакінулі праз фронт. Моцны загартаваны падлетак, які нават біцца прывучыўся моўчкі, па-мужчынску раптам зразумеў, заўчасна пасталеўшы, што дарогі на фронт яму па маладосці год не будзе, што дарогі яму гэтыя заказаныя, і змірыўся. Вось. Далей. Пабыўшы ў Арэнбурзе, сям'я пераязджае, як я казаў, у Кіеў. І вось гэта быў для яго залаты час. Кіеў яго натхніў. Па-першае, жывучы там, ён адчуў вялікую свабоду, велізарную свабоду. Таму што, ізноў жа, многія дзеці, якія былі тады ў Кіеве, іхнім бацькам было, не да іх. Трэба было працаваць, трэба было зарабляць. Таты, хтосьці быў на фронце, хтосьці быў там яшчэ дзе, так? І многія падлеткі, яны маглі гуляць і рабіць што заўгодна. І вось гэта лета 44-го года кіеўскае было для яго вельмі-вельмі важным. Па-першае, яму вельмі падабаўся сам горад. Там помнікі, якія не ўсе былі разбомблены ў Кіеве. У гэты час археолагі вялі раскопкі, і тут ён зацікавіўся і гэтай тэмай археалагічнай. І ён зноў жа у аповесці «Лісце каштанаў» так згадаваў пра гэты перыяд, пра гэты кароткі перыяд, лета 44-го. Гэта было лета поўнай, нічым не закаламучанай волі. Такога не здаралася ў мяне ні дагэтуль, ні пасля, і, відаць, ніколі ўжо не будзе. Гароду мы не мелі, позна прыехалі, позна было заводзіць, хатняе было не да мяне, няма чаго было нават рыхтавацца да вучобы, Беларусь вызвалялася, і восенню мы меліся ехаць туды. Заставалася толькі біць лынды, што я і пачаў рабіць з пераменным поспехам, падлетак, якому быў аддадзены на гэта лета свабоды амаль увесь пусты горад. Вось. І вось там ён, магчыма, упершыню і адчуў, што ён ёсць беларус.
Таму што ў Киеве многія яго сябры, новыя украінскія падлеткі, размаўлялі па-украінску, пыталіся: «А ці маскаль ты, чо ты па-руску гаворыш?» І ён пачаў успамінаць урокі беларускай мовы ў школе, все-таки ён быў выдатнікам. Вось ён пачаў успамінаць дзеда, які ему па-беларуску расказваў легенды і паданні пра тое ж дзіва аднавокае і не толькі. Вось. І ён з імі, каб вылучыцца, каб паказаць, што ён все ж таки таксама беларус, а беларусы чагосьці вартыя, а не вартыя толькі насмешак, ён з імі пачынаў гаварыць па-беларуску. Это быў яго першы вопыт, які адбыўся летам 44-го года. І Кіеў проста пасля гэтага стаў для яго, магчыма, другім родным горадам пасля Оршы. І, магчыма, адным з самых дарагіх гарадоў, дзе была тая энергетыка, да якой ён хацеў яшчэ далучыцца. І калі восенню 44-го яны пераехалі ў Беларусь, і там было ўсё разбомблена, там былі руіны. Вось, ад голаду і холаду было жахліва. І Караткевіч піша, што тут на выпаленай зямлі так намерзліся, што часам хацелася памерці, абы толькі цябе пахавалі ў печцы. Вось, ён чакаў таго моманту, калі скончыць сваю вучобу ў школе, а вучыўся ён спярша ў сярэдняй школе нумар 1, затым сярэдняй школе нумар 5. Он марыў пра тое, каб хутчэй скончыць сваю вучобу і адправіцца ўжо туды, куды ён хацеў, у Кіеў. Як свой час Алесь Пашкевіч марыла адправіцца са свайго засценку ў Вільню. Вось, як также і Владзімір Караткевіч хацеў адправіцца туды, зноў далучыцца да гэтай энергетыкі і пачаць займацца тым, што яго вельмі цікавіла. Гэта гісторыя, гэта літаратура, гэта даследніцкая дзейнасць. У школе ж яго любілі. Аднакласнік Леонід Крыгман згадаваў, што Караткевіч быў маленькага росту, выглядаў значна маладзей за свой узрост. Там ему могло быць 17, а он мог выглядаць на 14-15 гадоў. Але ўсе яго любілі. Любілі, таму што ён быў вясёлы, кампанейскі, вельмі адукаваны. Калі сёння мы любое пытанне задаем у штучнага інтэлекта, то ў гэтай школе такім штучным інтэлектам быў сам Володя Караткевіч, у якога была магутнейшая памяць, які запамінаў усё, яго былі энцыклапедычныя веды па гісторыі, па літаратуры, па прыгодніцкіх раманах, па ўсім. І таму за гэта яго таксама вельмі моцна цанілі. Вось. А таксама цанілі яго літаратурныя творы. Там быў свой школьны часопіс, і ўжо там, правда, на рускай мове Караткевіч пачынаў пісаць свае першыя падлеткавыя рыцарскія авантурныя апавяданні. І аздабляць іх такімі вось малюнкамі. І вот гэты рыцар намаляваны ім, калі яму было 17 гадоў, 1947 года. Так што, бачыце, яго ўжо тады, у тыя сталінскія часы, цікавілі не столькі ударнікі працы сацыялістычнай, колькі ударнікі рыцарскай працы, там грунвальдскай і гэтак далей. І калі нарэшце змог адправіцца ў Кіеў, яму справілі паліто, шчасця нашаму герою не было проста межаў. Вось. Ён вучыўся на філалагічным факультэце рускага аддзялення Кіеўскага дзяржаўнага універсітэта імя Тараса Шаўчэнкі. І, як Александр казаў, гэта быў шчаслівы час, бо шмат новых сяброў. Гэта быў шчаслівы час, шмат новых, цікавых, унікальных педагогаў, якія яшчэ да рэвалюцыі выкладалі, якія давалі альтэрнатыўны погляд на гісторыю. Гэта былі архівы, гэта былі бібліятэкі. А ў архівах ён шмат менавіта тады даведаўся і пра гісторыю нашай з вамі Беларусі. І пра часы Рэчы Паспалітай, і пра часы Вялікага княства літоўскага, і пра часы Тураўскага княства і Полацкага княства. Ён проста начаваў у архівах і бібліятэк. А калі які-небудзь настаўнікі ему не падабаліся, калі якія-нибудь лектары чыталі свае прадметы нудна, то ён тады проста не хадзіў на гэтыя пары, прагульваў іх, але ведаў матэрыял лепш за любога лектара. Ведаў лепш, таму што ён усё гэта чытаў з першых крыніц. Ён тады шмат начытаваў. І вось менавіта гэты перыяд, пачатак 50-х гадоў, гэта была база, гэта была аснова яго гістарычных ведаў, якія яму даў Кіеў. І зноў жа, ў гэты самы час, хаця это 50-й, 51-й, 52-й год, ён ізноў не ведае, кім хоча быць. То ён хацеў быць гісторыкам, то літаратуразнаўцам,
то, магчыма, настаўнікам, паралельна складае верш, паралельна піша некую першую для сябе версію дзікае палявання караля Стаха, якой затым закіне, а вернецца да яе толькі ў канцы 50-х гадоў. Яго раскідывае просто то туды, то сюды, то туды, то сюды, і цяжка зразумець, кім будзе гэты хлопец. А можа, увогуле нікім, перагарыць і ўсё на гэтым. Вот. Это быў час абсалютнай такой шчаслівай нявызначанасці. Вот літаратура, по літаратурнаму дэбюту таксама цяжка сказаць, што з яго будзе. Вот, калі ласка, 51 год, нядзеля, 29 ліпеня, у Варшанскай раённай газеце «Ленинский призыв» надрукаваны верш «Здесь будет канал» по-расейску и Якубу Колосу по-беларуску. И той верш клаў Владимир Короткевич. У верше «Здесь будет канал» там описывается некий канал у степи, где сухая степь, и простор там широкий, вось, и там полный гамон, песчаные сухие ураганы мешали и трудиться там, и жить. И вот теперь по сталинскому плану пришел народ, чтоб степи оживить. Канал здесь будет, и от струй воды воскреснет жизнь на пересохших нивах, поднимутся дома и зашумят сады. И что-то там, и жить здесь будет наш народ счастливый. Вось, что, ці можна зразумець, што выйдзе з гэтага расійскамоўнага паэта, які радуецца, што з'явіўся чарговы сталінскі канал. Ды і нават той самы паэт, які па-беларуску складае такую рыфмаванку, прысвечаную Якубу Колосу. Пясняр наш пісьменнік вялікі, у змрочныя злыя гады ты быў нашым шчырым музыкай, ты нас забаўляў ад нуды. Не Якуб Колас, а некі проста эстрадная зорка, якая нас забаўляе, такая зорка кабарэ. Таксама нічога з гэтага не вынікае. Таму калі хтосьці робіць свае першыя крокі ў літаратуры, і ў яго атрымліваюцца падобныя тэксты, не хвалюйцеся. Можа, з вас пасля праз 5 гадоў, праз 7, праз 10 з'явіцца новы Владимир Короткевич, бо і яго па яго першых рыфмаванках нічога сказаць станоўчага нельга. Ды ён і сам пра гэта згадываў. Ён казаў, што вось я пішу вершы, дрэнныя вершы, а я б жадаў быць мастаком. І ведаеце чаму? І далей ён пачынае разважаць пра то, як хоча быць мастаком. Можа быць, не ён, а лірычны герой з яго якое-небудзь чарговае апавяданне. І з гэтага вынікае, што ён зноў жа не ведае, што яму рабіць і як яму рабіць. Вось лета 50-го, першы варыянт аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха». А вось лета 52-го – это першы сур'ёзны яго учынак. Сур'ёзны учынак заключаецца ў тым, што ён, як я ўжо казаў, дасылае свае раннія творы для ацэнкі Якубу Колосу, прыкладае да іх суправаджальны ліст. Вось, творы гэтыя, казкі, апрацоўкі пад назвай «Казкі і легенды маёй радзімы», вось, змешчаныя былі ў агульным сшытку і захоўваюцца ў літаратурным музеі Якуба Коласа. І наш герой піша Якубу Коласу: «Константин Михайлович, выбачайце за тое, што аднімаю у вас каштоўны час. Магчыма, што з гэтай жа справаю павінен быў звярнуцца ў кабінет маладога аўтара. Але тут справа ў тым, што мне трэба не тое, каб заўважылі асобныя недахопы, а каб ацанілі наогул усё. З маленства я звык лічыць вас прыкладам, і таму звяртаюся да вас і ні да кога больш. Калі знойдзеце магчымым, напішыце мне, ці варта мне прадоўжваць. Да гэтага часу я надрукаваў некалькі вершаў крытычных нарысаў аб творчасці Янкі Брыля ў часопісе «Савецкая Украіна». Астатнія чытаў людзям, адныя лаюць, іншыя хваляць, але мне ўсё здаецца, што гэта не тое. Вучуся зараз у Кіеве, ва ўніверсітэце, а жыву ў Оршы. Летам шмат часу хожу па Беларусі. Вось толькі што вярнуўся з вязанкі, і зараз шкадую толькі аб тым, што не давядзецца мне тут быць на гадавіну Купалы. У канцы лета паеду на Палессе. Казкі, якія ў сшытку стаяць першымі, нявыдуманыя. Я іх толькі вельмі моцна і, здаецца, няўдала абрабіў. Але іншага нельга было зрабіць, бо першыя 2 казкі чуў ад свайго дзеда яшчэ да вайны. Не памятаў нічога, акрамя сюжэту асобных выразаў. Это «Мужик і дзіва аднавокае», «Аўтух-дамоўнік», і пашырыў з 2-3 сказаў да паўнавартасных твораў. Словом, вось і вершы таксама тады яшчэ прыклаў, баладу пра ваўкалака, это паданне аб разбойніку, які мог перакідвацца ваўком, у якога калісь паны забілі бацьку і матку, апавяданне ў шле 2, калі ласка, прышліце свой вырак, яшчэ раз прашу прабачэння.
Ён піша гэта пісьменніку, чый твор першым прачытаў, будучы, калі было 3,5 гады, Савось Распуснік, і цяпер праз 20 гадоў, груба кажучы, ён ужо ізноў просіць сваёй парады. І там, конечно, будзе і легендарны лебядзіны скіт, і зноў жа вельмі блізкая Караткевічу тэма, што адзін таямнічы стары змог вызваліць з татара-мангольскага палону беларусаў паланёных, і яны, ператварыўшыся ў лебедзяў, змаглі вярнуцца на сваю радзіму, а напалоханыя татара-манголы ўвогуле ўцяклі ад нас. Это ізноў жа вельмі блізкае яму, і хаця лебядзіны скіт, напісаны яшчэ на не вельмі добрай беларускай мове, там русізму хапае, але паводле сваёй ідэі, паводле сваёй энергетыкі, гэта абсалютна, конечно, ранні ягоны шэдэўр. Немаведама, што сказаў Якуб Колас, я вельмі спадзяюся, што ён падтрымаў Караткевіча. Ну, прынамсі, ліста ў адказ я не знайшоў. Але, думаю, падтрымка была, і наш герой не спыняўся. У 54 годзе ён робіць тэму казак сваёй дыпломнай працай. І так і назваў дыпломную працу «Казка, легенда, паданне». Вось, абараняецца, атрымлівае вышэйшую адзнаку, пасля чаго зноў жа Якуб Колас становіцца настаўнікам. І з 54 по 56 год ён працуе настаўнікам рускай літаратуры і мовы у сярэдняй школе вёскі Лесавічы, Кіеўская вобласць. Маленечкая вёсачка, пра якую ён казаў так: «Я просто сабраўся і паехаў настаўнікам у глухую вёску Лесавічы, што каля Тарашчы. Працаваў там 2 гады, і, нягледзячы на ўсё, удзячныя вёсцы і універсітэту, удзячны многім сумленным хлопцам, кнігам, пошукам, удзячны настаўнікам, ну і гэтак далей». Ну і пра вёску я таксама пісаў у сваім творы «У снегах драмае вясна». Это вялікая двароў на 500 вёска са старым клубам і новую, але ўжо запушчаную школаю ў вялікім садзе. Людзі добрыя, вельмі многа працую. У мяне цудоўныя дзеці, і з імі я адчуваю сябе, як быццам другі раз нарадзіўся. І хоць прайшоў толькі месяц, але мяне яны ўжо полюбілі, і, між іншым, невядома, для іх саміх выратавалі ад вялізнай небяспекі. Небяспека ў тым, што герой у гэтых снегах драмае вясна быў закаханы в одну дзяўчыну, і небяспека была ў тым, што он там мог ці спіцца, там, ці яшчэ штосьці такое зрабіць, але вось дзеці, педагогіка яго выратавала. І, дарэчы, пра настаўніка Караткевіча мясцовы дырэктар, вось дакумент, гаворыць толькі станоўчыя рэчы. Што ён заўсёды падрыхтаваны, што ўсё ў яго як мае быць, што дзеці яго любяць, што ад яго ўсе ў захапленні, што ён дае ведаў нават больш, чым таго патрабуе школьная праграма. Вось. Калі ж ён вяртаецца на радзіму, а дакладней нават яшчэ за год да вяртання на радзіму, а жыў ён ужо, калі ён вярнуўся ў Горшы на Варашылава 10, сёння гэта вуліца Караткевіча. Вось яна. Дарэчы, бачыце, іронія лёсу. Вуліца Караткевіча вот такая маленечкая, вуліца Леніна па-рэйшаму вялікая. І хто больш значны для Оршы? Ленін ці Караткевіч, так? Але як ёсць, што называецца. Вось вуліца Караткевіча, он тут жыў з бацькамі. Пералом для яго наступае у ліпені 55-го года. Ён гэты час яшчэ, зноў жа, паўтаруся, не ведае, кім ён будзе. Час ад часу ён свае вершы дасылае розным сябрам. І вось адзін з гэтых сяброў, які жыў у Менску, тайна ад яго адаслаў ягоныя творы ў часопіс «Полымя», і нечакана для сябе Владзімір Семёнович, раскрыўшы ліпеньскі нумар «Полымя» за 55 год, бачыць там верш Машэка. У вершы зноў жа шмат русізмаў, але ў вершы ёсць разбойнік, брутальны, жорсткі, які забівае нашых ворагаў, які нікога не баіцца, якім можна ганарыцца, які нейкі там хлюпік, які, ну, просто такім звер праўдзівы. Вось якія павінны быць беларусы, калі яны помсціць. Лісце алае засыпае роў, пушчу чорную апавіў туман, а тачон з усіх 4 бакоў золкай восенню мой лясны будан. І далей, а конскі тупат, там, бег мой гушчыню, затрашчаць у ноч пад нагой лаўжы, з дзікім свестам як коні супыню, і спячэцца пан на маім нажы. Ранкам на абрыў выцягну яго, і скажу рацэ, што бушуе тут: ты прымі, Дняпро, ворага майго, змый з маёй зямлі гэты панскі бруд. Ну і гэтак далей. Карацей, забівае герой паноў, Дняпро там весь просто чырвоны ад крыві, і, маўляў, так і трэба. З'явіўся новы герой – Машэка. Апошні раз пра Машэку пісаў Ціньянка Купала ў магіле льва.
І тут ізноў гэты герой у пасляваенны час. І маладога пісьменнік, маладога паэта адразу на яго звяртаюць увагу. У ліпені 55-го гэты верш друкуецца, а ўжо ў верасні з 15 па 23 ён удзельнік рэспубліканскай нарады маладых пісьменнікаў Менску, і Анатолій Астрейка, даючы іншым дастаткова суровую характарыстыку, піша, што прыемнае ўражанне на прысутных зрабіў малады паэт Караткевіч. Яго вершы Машэка, Орша і іншыя атрымалі станоўчую ацэнку. У асобе Владзіміра Караткевіча мы маем здольнага паэта, які імкнецца гаварыць сваім голасам. З'явіўся паэт, які гаворыць сваім голасам. А ўжо праз год, у сакавіку 56-го, у трэцім нумары Полымя з'яўляецца яго шэдэўральны «Заяц варыць піва». Праз некалькі гадоў Владзімір Караткевіч, які здзіўляе цяпер зноў жа баладай пра паўстанца Ваўкала, датнымі творамі пра каханне, Рута ў халодная Расія, верш пра вясну, дзе экспрэсіянізм такі, што аж ох, так? Вось, які ў 57-м годзе пачынае пісаць п'есу «Млын на сініх вірах», і этой п'есе прысуджваюць узнагароду. Вось. Ён ужо ў 57-м годзе, калі яго яшчэ не выйшла ніводныя кнігі, але імя яго як яркага, маладога, адметнага паэта ўжо навідавоку, ён прыняты ў Саюз пісьменнікаў БССР, рэкамендацыі яму далі Максім Лужанін, Анатоль Вялюгін і Алексей Бялевіч. Вось. І з гэтага часу пачынаецца фактычна ягоны зорны час. Ён ужо разумее, што ён хоча рабіць. Ён хоча займацца літаратурай. Ён хоча быць пісьменнікам. Ён яшчэ будзе працаваць у Оршы настаўнікам пасля вяртання. Але пасля таго, як ён скончыць сваё неабходнае пару гадоў прапрацаваўшы настаўнікам той жа рускай мовы і літаратуры, ён цалкам будзе аддавацца літаратурнай дзейнасці. І гэта пачынаецца эпоха Караткевіча, яго зорны час, калі ён будзе здзіўляць, час, калі ён будзе ствараць нешта такое, што да яго ніхто не ствараў.